Як смачно пахне! Так, раней на шчодры вечар 13 студзеня бралі першы выпечаны блін і тое, што вымелі з хаты. Клалі на засланку і выходзілі на вуліцу, станавіліся на яе і слухалі, адкуль лаюць сабакі. А для чаго прыслухоўваліся? З якога боку лаялі сабакі, адтуль жаніхі прыедуць. Дзяўчата, так сёння ж 13 студзеня. Дык можа мы пачуем, адкуль нашы жаніхі прыедуць? Дык чаго мы ж сядзім? Чую, вон адтуль, дзяўчаты. А я вон адтуль. А я нічога не чую. Не хвалюйся, у мяне ішо ёсць гаданне. Мне маці казала, яны раней капалі распалены воск у халодную ваду і па ўтворанай постаці меркавалі пра жаніха. Вельмі цікава. Пачакайце, а як яны меркавалі? Тут галоўная фантазія. Давайте паспрабуем. Давайте. Дастаткова найменшага падабенства злітка з якім-небудзь прадметам са штодзённага жыцця, каб зрабіць па ім заключэнне. Так, шабля прадказвае жаніха салдата, а кола грошы і гэтак далей.